Адам, як життя? Родзя, вось ты разумны, ты ведаеш гісторыю? Так. А ты гэта да чаго? Ды я вось ніяк не магу зразумець. Мы ў школе вучым гісторыю. Пасля ва ўніверсітэце вучым гісторыю. А пасля працуем інжынерамі, юрыстамі, эканамістамі. Што толку з гісторыяй? Адам, а ты ведаеш, што напісана ў Слове Божым на гэты конт? Усё, што напісана было раней, напісана дзеля настаўлення. Ну, Адам, Рымлянам 15:4. Не будзеш ведаць гісторыю, не будзеш ведаць, як далей жыць. Ну і як запомніць усе гэтыя даты і асобаў? Як запомніць гісторыю? А ты мыслі вобразна. Гэта як? Ах, прабач, у меня засталося уже зусім не шмат часу. Трэба ісці на вучобу. Але вось мой пляцак. Ён табе дапаможа, ведаеш што? Ты ж любіш рыцца ў маіх рэчах, ведь так? Ну, бачыш? Ну всё, бывай, браце. Мыслі вобразна. Пакуль. Мыслі вобразна, мыслі вобразна, мыслі вобразна. Адкуль ён увогуле ведае, што я люблю рыцца ў ягоных рэчах? Гэта всё надта падазрона. Лепш проста павучыць. Рэфармацыя — гэта вяртанне да Бібліі. Рэфармацыя — гэта вяртанне да Бібліі. Шах. Дзеючыя асобы: Мартін Лютер, Жан Кальвін. Жан Кальвін. Не. Так всё надта складана вывучыць. Мыслі вобразна, мыслі вобразна. Все роўно ўжо горш не будзе. Трэба паглядзець. Хей. Што гэта такое? Дзіўна выглядае. Я не ўпэўнены, што Родзька такое носіць. Хто гэта носіць? Але выглядае не кепска. Я Мікалай Радзівіл Чорны. Я Мікалай Радзівіл Чорны. Я Мікалай Радзівіл Чорны, канцлер Вялікае княства Літоўскае, заклікаючы ў сведкі Бога ўсемагутнага, абвяшчаю, што Біблія стала асновай майго жыцця. І я зраблю ўсё, каб яна стала асновай жыцця ўсёй краіны. Рады бачыць, што рыхтуешся да выступу ў ратушы перад шляхтай? Я нічога не рыхтуюся. Смелую заяву рыхтуеш. Хочаш увесці ў краіне новую веру? Я нічога не хацеў увесці. Як это не хацеў? А хто ў Берасці евангельскі збор збудаваў? Нічога не будаваў. Тут кнігарні адкрыў. Біблію ўласным коштам надрукаваў. Хе-хей! Ведаеш, дзякуй Богу, добрую спадчыну рыхтуеш для нашай бацькаўшчыны. Я нічога не рыхтую. Няхай Бог дабраславіць, Мікалай. Бывай. Ну і ну, мыслі вобразна. У гісторыю чуть не уляпаўся. Сеньор канцлер, це ви? Не, так. Я ніколи не бачив вас. Великий князю Миколай Радзівіл, воєвода Віленський, канцлер княства Литовського. Але я одразу пізнав ваш тонкий гумор, читав ваші листи, ваші відповіді Ліпоману. Дякую вам. І оці твори я передаю вам. Вам, пане реформатору. Хотів переслати поштою, але вирішив приїхати сам і побачити таку шановну людину. А тепер, вибачте, маю бігти. Можна до вас? Чую, ваша милість про книги роздумуєте. А у мене хороші новини. Ось Біблія. Щойно з друкарні. Ще фарбою пахне. Тримайте. Ось подивіться. Подивіться, які літери. Подивіться, які гравюри. А який папір, попробуйте. Так. Ось ваше передмовлення.
Ось ваше звернення Великого князя. Велика подяка вам, шановний пане, що ви грошей на Слово Боже не пошкодували. Тримайте, вам першому приніс. Дозвольте мені піти. Я вже можу піти? Дякую. Что с тобой, братья? Родя, ты вернулся. Ты не уявляешь, я был канцлером Великого княства Литовского. Я у 1553 году принял евангельскую веру и побудовал збору верости. А у 1583 году я начинил друкарню, а 4 вересня 1563 года я надруковал Библию. Беростейскую Библию. Откуль ты ведаешь? Треба мислить образно. Тады не такое доведаешься. Ладно. Дякую, Родя, я пойду. Книжку. Не, яна мне сейчас потребится. Коли не будешь ведать историю, не будешь ведать, як жить. Я пойду. Треба мислить образно. Воздик дій, воздик справи, воздик реформація. Одродилася держава, поднялася нація. Ого,